Сёння. При стирании скажи, то более 20 градусов. Там все далеко складано, установили крышку недостойного состояния. Еще не подтягивали. Если что-то завтра приеду, может, завтра днем приду, еще ящик не сложу, ну, что касается меня, что это же надо еще перебраться. Тут тяжело выделять. Я не воскресенье. Будет Надеемся, что приедем на машине. Я с больницы. Надо после больницы как-то немножко дома побыть, восстановиться. На цябе вочы, Пане, на цябе вочы, Пане, і чакае світання, і чакае світання. Ты вады нам скрытых хлеба, ты вады нам скрытых хлеба, Ён сапраўдны Бог з неба, Ён сапраўдны. Заканчваем чарговы дзень нашага духоўнага аднаўлення. Аднаўлення запавету з любячым Богам. І сёння мы пахіляемся над праўдаю Божага Слова, Святой Бібліі, якую будзем нанова адкрываць для сябе як найважнейшы сродак для таго, каб Бога слухаць, разумець і любіць. Сабраныя сёння на гэтай святой Эўхарыстыі, станем зараз перад Богам у праўдзе. Папросім Бога прабачэння за тое зло, якое мы ўчынілі Яму, сабе, але таксама і нашым бліжнім. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты блукаючым паказваеш святло Тваёй праўды, каб яны маглі вярнуцца на добрую дарогу. Дапамажы ўсім хрысціянам адкінуць тое, што супярэчыць іхняй веры, імкнуцца да таго, да чаго Ты іх паклікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Падчас панавання юдэйскага караля Ахаза, сына Ётама, сына Озіі, сірыйскі кароль Рэцін разам з ізраільскім каралём Пекахам, сынам Рамалія, вырушылі супраць Ерузалема, каб заваяваць яго, але не змаглі яго здабыць. І было абвешчана дому Давіда: Сірыя разбіла стан у Эфраіме, і затрымцела сэрца Ахаза і народа ягонага, як дрэвы хістаюцца ў лесе ад ветру. Тады Пан сказаў Ісаі: «Выйдзі ты і твой сын Шаар-Яшуб насустрач Ахазу, у канец канала верхняй саджалкі, на шлях да поля валюшнікаў, і скажаш яму: Будзь асцярожны і спакойны, не бойся і не губляй адвагі з-за тлення гэтых дзвюх недапаленых галавешак, з-за палымяннага гневу Рэціна і яго сірыйцаў, і сына Рамалія, з-за таго, што Сірыя, Эфраім і сын. Рамалія задумалі зло супраць цябе, кажучы: «Пойдзем на Юдэю і спалохаем яе, і захопім яе, і паставім над ёй каралём сына Табеэля». Так кажа Пан Бог: не станецца гэтага і не будзе, бо сталіца Сірыі — Дамаск, а галава Дамаска — Рэцін. Яшчэ 65 гадоў, і Эфраім перастане быць народам. Сталіца Эфраіма — Самарыя, а галава Самарыі — сын Рамалія. А калі вы не паверыце, не ўстаіце. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан умацуе горад свой навекі. Пан умацуе горад свой навекі. Вялікі Пан і годны вялікай хвалы у горадзе нашага Бога, Яго святая гара, цудоўнае ўзвышша, радасць усёй зямлі. Пан умацуе горад свой навекі. Гара Сіён, мяжа поўначы, горад вялікага Караля, Бог у ягоных палацах стаў вядомы як абаронца. Пан умацуе горад свой навекі. Вось сабраліся каралі і прыйшлі разам, як толькі ўбачылі, здзівіліся, збянтэжыліся і ўцяклі. Пан умацуе горад свой навекі. Ахапіла іх там дрыжненне, як боль мараціху. Усходнім ветрам ты разбіў караблі Тарсіса. Пан умацуе горад свой навекі. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Не рабіце сёння жорсткімі сэрцы вашыя, але слухайце голас Пана. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус пачаў дакараць гарады, у якіх адбылося найбольш ягоных цудаў, за тое, што яны не пакаяліся. Гора табе, Харазін, гора табе, Бэтсаіда! Бо калі б у Тыры і Сідоне былі ўчынены цуды, якія адбыліся ў вас, яны б даўно ў мешкавіне і попеле пакаяліся. Але кажу вам, У судны дзень лягчэй будзе Тыру і Сідону, чым вам. А ты, Кафарнаум, ці ўзвысішся да неба? Ты нізрынешся да пекла. Бо калі б у Садоме былі ўчынены цуды, якія адбыліся ў табе, ён застаўся б да сённяшняга дня. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе зямлі садомскай, чым табе. Гэта слова Пана. Тваім, о Езу, словам напоўні свой народ, каб стаў усемагутны ад грэху і нястот. Сваім благаслаўленнем усіх нас надзялі, каб мудрасцю святою напоўніцца маглі. Сядайце, калі ласка. Сёння ад Божага закону мы пераходзім таксама да таго, дзе гэты закон спісаны, да святой кнігі Бібліі, якая з'яўляецца фундаментам хрысціянскай веры. На жаль, у нашай веры, у нашым вызнанні каталіцкім вельмі часта гэта кніга пагарджаная. Таму што мы з вялікім задавальненнем як бы заступаем яе шматлікім суквеццем набажэнстваў, якіх маем зашмат часамі. Нам здаецца, што вось гэтыя набажэнствы да Марыі, да святых, яны нават важнейшыя вот за тое, што ёсць зместам нашага збаўлення, за Біблію, якую мы павінны не проста чытаць, ведаеце, як «Вайну і мір», толькі цэлебраваць, здзяйсняць вось гэтае святое чытанне. Бо кніга Бібліі з'яўляецца кнігам жыцця, з'яўляецца Божай кнігай. Я вельмі моцна учулены, ведаеце, на тэму Бібліі. І сёння буду казаць некаторыя прыклады з маёй душпастарскай дзейнасці са Смаргоні. Так? Ведаеце, што я перад Жабранамі быў у Смаргонях. Вось. Смаргонь для мяне асаблівая парафія, якая я называю моя первая любоў, потому что я туда прыйшоў д'яканам у 18 годзе, там вучыўся быць ксяндзом, я на вас вучыўся ксяндзом, казаў, смаргонцам. Першыя споведзі, пахаванні, шлюбы, все было там у Смаргоні. Там я стаў іхнім пробашчам. Ну, для мяне гэтая парафія, она вельмі блізкая сэрцу. І вось калі я стаў пробашчам у Смаргоні, я пачаў вось увадзіць тэму Бібліі, вось як такую прыярытэтную, ведаеце, як такую, над якой трэба вельмі моцна нам пахіліцца ўсёй парафіі. І з чаго трэба было распачаць? Ну, распачаць трэба было ад пачатку, каб Бібліі ў хатах былі. Бо іх рэальна людзі не мелі. Калі прыходзіў па калядзе і казаў: «Ну, покажите там свою Библию, ці ёсць она у вас». Понимаете, люди с такой вялікай упэўненасцю, это не толькі са старэйшыя людзі, а людзі старэйшага ўзросту приносили малітоўнік. «Ойча наш». І казалі: «Ну вот же ж, гэта ж Біблія». И мне настолько было, с одного боку, страшно, что люди реально не догоняют, что такое Библия. А з другого боку, шкада людей, что вот гэтае понятие того розницы между святыми ксёнжкамі люди просто не маюць. Ну і тады на наступную каляду я наказаў, каб у кожнай хаце, як хочаце, Каб Біблія ляжала на стале. Крыж, свечкі, вада свянцоная і Біблія. Як хочаце. Вы што, такое абурэнне было ў Смаргоні? Што ён хоча, дзе ту Біблію браць, што рабіць, як там? Люди, понимаете, потом уже 2 тыдні только вот бурчали про этой Библии. Что это такое за новое тут, не? Ну и позднее, ведаеце, я уже привез много Библий у ларок, да, как были доступные, как купили, как кожны имел. И иду по Каляте, одной такой улицы X не буду называть, вось, где у нас у Сморгоне, ну, там все католики, вообще, это частный сектор, все католики, вся улица, и напрыканцы это хата православная. И знаете, как я иду по этой улице, то я вот першы, и потом, знаете, как скок-скок, у вас в наступную хату, наступную хату, и так всю улицу прохожу. Захожу в першую хату, ну, сустракаюць мяне, все накрыто, положено, все красиво, Библия ляжыць. Вось, я гляжу, у нас у ларку купленое, то, что я привозил, все новенькое, свеженькое, не мацанае яшчэ, ведаеце. Ну, добра, молодцы, вы что купили Библию, паразмаўлялі. Иду дальше, в наступную брамку, прихожу, тоже Библия ляжыць, такая же самая, все, думаю, ну, купили, молодцы. Иду в наступны двор, Библия. Уже калі быў сёмы двор, і я видел одну и ту Библию, і задаўся пытаннем, ну, я их купляў толькі пять. Я думаю, ну, может, где-то, ну, купили, может, поехали, не знаю, молодец, что капуцину купили. Ну, вядома, рознае бывае. Но я уже начинал перематывать у своей голове, что что-то тут не так. У всех она такая была аднолькавая. И все, знаете, ну, не было такой хаты, где Библии не было. Ну и вот я доходжу до конца уже этой улицы, и одна хата православная, мне трэба было трошкі даўжэй прайсці, каб памінуць эту хату і пайсці ў апошнюю. І ведаеце, я иду, мінаю эту православную хату, и я вижу, як у ботах праз плот скача жанчына з той хаты праз гэты праваслаўны двор і ў фортачку падае Біблію у апошнюю. Одна Библия была на всю улицу. Калі я уже пресек эту махинацию, то потом приходят до меня на колени каялись, понимаете, что мы не будем все показывали подписанные Библии, что уже обманули ксяндза. Але просто вось, наколькі вот человек вось, упирался, только вось не мець гэта Божае Слова, не разумець, что присутнасць гэтай кнігі у хаце, яна вельмі аўтарытэтная. Не сама прысутнасць, а гэта пачатак, я заўсёды кажу. Распачаць трэба таго, што мець Біблію надо сваю. А пазней, конечно же, тое, што мы эту Біблію выкарыстоўваем по назначению. Это значит, читаем яе і напаўняемся Богом. Маё ўражанне на тэму Бібліі і вось такой, знаете, як это сказать, такого гарачага жадання, вось такой заздрасці, каб эта Біблія была не занядбаная, яна нарадзілася ў такім маім асабістым досведзе. Ён вельмі балесны. Гэта адзін досвед, ён звязаны з тым, што мне расказала моя бабушка, а другое, што я дасведчыў сам, і яно вось было такое падобнае. Моя бабушка, верующая жанчына, вот тут есть моя тетя, которая хорошо знала, да, яна перажыла вельмі шмат у сваім жыцці, вось, яна мне веры навучыла, вось, яна мне давела да касцёла і гэтак далей. Яна распавядала вельмі шмат пра сваю сям'ю, пра маіх прадзедаў, якія жылі ў такім багатым засценку Шыльвыбор, сёння гэта на мяжы Іўеўскага і Валожынскага раёну. Зараз гэта засценка няма, таму што яго знішчылі камуністы ў 39 годзе. Бацькі моей бабулі былі такого шляхецкага паходжання, мелі шмат зямлі, і вядома, калі 39 год прыйшоў, то што іх раскулачвалі. І вось бабушка рассказывала, что яна была малая, я думаю, что и мама это рассказала еще, что калі ўжо там хтосьці прыехаў з Юрачуша і кажа, что едуць да вас бальшавікі, хавайцеся. І калі вот прыйшоў гэты чалавек, то мой прадзед Пётр і прабабка Караліна. Пашлі хаваць важныя рэчы. Ведаеце, што яны пашлі хаваць? Прадзед узяў з каплічкі ікону Маці Божай Снежнай, якая была такой радавой іконай, завярнуў яе ў рушнік і закапаў за хатай. І дзякуй Богу, праляжаўшы год, яна не згніла, і сёння яна ў мяне, як рэліквія. А прабабка з гэтай самай каплічкі взяла пісьмо святое, такое чорнае, з залатым крыжом, якое ў іх ляжала. Не мела дзе яго схаваць, у зямлю ж не схаваеш. І прабабка Караліна, знаете, просто под спадніцу схавала эту Библию. Не успевала, потому что ўжо чутно было, что едуць па лесе па іх. І калі вось прыйшлі гэтыя камуністы і пачалі ўжо выносіць усё з этой хаты, все эти там документы, что там мелі, разумееце, адзін з гэтых там салдатаў убачыў, што прабабка что-то тут хавае. Залез на яе пад спадніцу і вырваў гэту кнігу. А такі ж быў солдат советский, что читать не умел. Полистал, полистал и увидел крыж и сказал такие слова: «Ну то будет чем сраку вытереть в туалете». И забрал эту книгу. И вось бабушка мне распавядала про вот это со слязьмі, да? Вось, что для них было найважнейшее. Не пошли там некое свое там золото, грошы хаваць, гэту ікону і гэту Біблію. І вось людзі, якія мелі гэту Біблію як штосьці найважнейшае, і людзі, якія былі татальнымі ігнарантамі. І ў сваёй вось гэтакай атэізацыі просто гатовы былі са святога зрабіць штосьці, вось гэту прафанацыю, знішчыць, збясчэсціць. Другое здарэнне, якое моцна кранула маё сэрца, і чаму яно з'яднанае з гэтым апавяданнем сваёй сям'і. Гэта быў першы раз, калі я ішоў пілігрымку ў Будслаў з Мінска. І там ёсць такі прыпынак, калі не мылюся, Вішнёўка называецца, вёска, там мы калісьці начавалі ў школе. І вось мы прыходзім, там гэты спортзал, там хто ў палатках, вядома. Ну і там за школай стаіць такі дашчак туалет. І ўсе туда стаяць, в очередь в этот туалет. И мне, знаете, хотелось в туалет, и я иду, стою в эту очередь, думаю: «Ай, потерплю еще, такая чарга, пойду там разложу рэчы, вось, потом чарга уже зменшыцца, пойду». Ну и пачакаў, чарга зменшылась, я пошел в этот туалет, прабачце, что я там бачу? Замест туалетной бумаги на вяроўцы вот так вот висела Библия, з якой выдзіраліся гэтыя старонкі. І для мяне быў такі это ужас, бо передо мной было пол пілігрымкі ў туалет. І ніхто не зняў гэту кнігу. Я не хочу думаць, што хтосьці яе выкарыстоўваў по гэтаму назначэнню. Не хочу гэтага казаць. Магчыма, яны гэтага не рабілі. Ну але пол пілігрымкі ніхто не сказаў, што Святое Пісанне было аборвана, ж видно, што яно падзелена пополам, што там вершы. І я памятаю, іду з гэтай Бібліяй з туалета да ксяндза, вось, кстати, тады каля рэкалекцыі гаварыў у пілігрымцы ваш былы пробашч ксёндз Русак, я это помню. Это я таксама помню. Я прыйшоў да святара, з якім я ішоў, так, вось таксама, і объясняю яму ў слязах: задницу Бібліі выціраюць. Пілігрымка вся была, ніхто не звярнуў увагу. І гэта было для мяне, ведаеце, вось пульсавала кроў, што у нас, на жаль, у нашай вось каталіцкай пабожнасці, магчыма, гэта только беларускай, не знаю, што няма вось такой чуласці да кнігі Святого Пісання, што мы вельмі захопна і шануем абразы, абвесімся абразамі усюды, як у вас у касцёле, іх так шмат, так глаза разбягаюцца. Але вот Біблію вельмі часто мы ставім дзесьці на бок, яе чытанне, яе ўшанаванне. А я калі ў Смаргоні прыйшоў, я сказаў: вось у цэнтры алтарика должна быть подставка и стоять Библия. Вот посередине, там, где у вас кут с образами. Потому что Библия важнейшая за все гэтыя иконы. Гэта сімвалы, гэта знакі, а гэта Божае Слово. І нам, браты і сёстры, вельмі моцна трэба реанимировать сначала в мозгах. Тое, што Біблія важная, што без Бібліі наша хрысціянства пустое і што Біблія з'яўляецца дарогаю да пазнання сапраўднага Бога, не дэвоцыі, такой набожнасці нарадовай, яна важна таксама, але яна не можа быць адна. Павінна быць вось гэта дальнейшая пракачка нашай веры. Яна немагчымая без Святога Пісання. Калі мы паглядзім на гісторыю шматлікіх святых, то Біблія, канкрэтна, проста пачутае Божае Слова, яно вельмі моцна кранала людзей і змяняла цалкам радыкальна іх жыццё. Можна ўспомніць шматлікіх вялікіх святых, пачынаючы з Антонія Пустэльніка, які ішоў проста міма хрышчыні на касцёле, у нас у Лебедзевах, і пачуў, як ксёндз чытае ўрывак з Евангелля паводле Марка. І ён пачуў гэтае слова, і яны кранулі яго сэрца, і ён раптам разумее, што ўсё ягонае жыццё, ён быў багатым чалавекам, гэта марнасць. І ён раздае гэта ўсё, яго былі сёстры, ён уладкаваў іх замуж, каб яны не былі залежныя, даў ім прыданае, іншае раздаў бедным і пайшоў у пустыню, каб быць толькі ён і Біблія, каб у гэтай Бібліі шукаць свайго ратунку, свайго асвячэння, свайго збаўлення. Іншы жаночы прыклад — гэта святая Марія Егіпецкая, якая была куртызанкай у Палестыне і ублажала пілігрымаў, якія ішлі ў Ерусалім. І аднойчы, ідучы каля храма, яна зноў жа пачула, як чытаецца Біблія, гэта кранула яе сэрца. Яна пакаялася, ўсё сваё жыццё ў пячорах малілася за свае грахі, а таксама за грахі людзей, якія не хочуць каяцца. Яшчэ больш вымовай такой асобы, маёй любімай асобай сярод святых з'яўляецца святы Августын, біскуп Гіпоны. Ён пражыў вельмі насычанае жыццё. Ён нарадзіўся ў сям'і нехрысціянскай, хоць маці была, святая Моніка, вельмі пабожнай жанчынай, хрысціянкай, малілася 40 гадоў, каб гэты сын навярнуўся. Так, бацька быў дзебашыр, распуснік. Августын быў вельмі чалавекам ад пачатку адукаваным, пайшоў у адукацыю, ён становіцца такім асаблівым настаўнікам рыторыкі пры імператары ў Мілане, кажа розныя прамовы ад імя імператара. Гэта было вельмі прэстыжна. Гэта ўсё спадарожнічае вельмі разгульністаму яго жыццю. Ён любіць хадзіць па бардэлях, ён ходзіць на вечарынкі, ён жыве па полной катушке, как сёння сказалі. Колькі б маці Моніка не прасіла яго зірнуць у бок Хрыста, зразумець вучэнне Хрыста, не. Ён лез у розныя секты, но только не ў хрысціянства. І ўсё гэта дзесьці скончылася, когда аднойчы, магчыма, пасля нейкай вечарынкі, так, вось, Августын выходзіць у сад дзесьці і бачыць, вось на сцежцы ляжыць расчыненая кніга. Ён глядзіць на гэту кнігу і чуе проста ніадкуль голас: «Tolle et lege». Бяры і чытай. І вось, разумееце, ён слышыць у галаве, так, як нейкую мантру: «Tolle et lege, tolle et lege». Бярэ гэту невядомую кніжку, якая з'яўлялася Новым Запаветам, чытае пасланне апостала Паўла аб тым, што ні крывадушнікі, ні п'яніцы, ні мужаложнікі не ўвойдуць у валадарства нябеснае, толькі тыя, якія шукаюць, пазнаюць і выконваюць волю Божую. І гэтыя словы, яны, знаеце, абнялі яго сэрца і ўжо не адпусцілі. Ад гэтага моманту, калі ён узяў Слова Божае і пачаў чытаць, распачаўся вось такі старт яго перамянення, яго момант такога пераўтварэння на новага чалавека. Тое, што ён чытаў у Новым Запавеце, патрабавала адказаў на пытанні, якія ўзнікалі. На той час жыў, прапаведаваў у Мілане святы Амброзій. Таму ён пачынае хадзіць на яго на катэхезы, які ён абвяшчаў катэхуменам, якія рыхтаваліся да хрышчэння. Гэта ўсё больш збліжала яго да Хрыста. Размовы са святым Амброзіем, урэшце рэшт, ён вырашае: «Я хачу быць хрысціяніном». У сталым узросце прымае святы хрост, пазней становіцца святаром, становіцца біскупам, а увага, сёння гэта доктар Касцёла. Ягонае вучэнне, яно паўплывала на шматлікія рэчы, якімі вы карыстаецеся ў касцёле сёння. Ці гэта якія канстанцінопальскія вызнанні веры, ці падзел 10 запаведзей Божых, як мы маем у каталіцкім касцёле, ці тыя ці іншыя справы, звязаныя з літургіяй, мы ўсё маем ад святога Аўгустына. Ён унёс велічны уклад у каталіцкую веру. Але вось гэтае суквецце, гэты плод веры, які Аўгустын даў, ён распачаўся ад «Tolle et lege». Ад моманту, калі чалавек узяў Біблію, пачаў яе чытаць, а Біблія яго трансфарміравала ў Божага чалавека. Штосьці падобнае адбылося са мной у той же ж маёй любімай Смаргоні. І зноў ж па калядзе хадзіў я. Іду па калядзе, вось, і захожу па калядзе да аднаго такога хлопца, які такі вельмі пабожны, вось, і ён там думаў пра пакліканне троха, вось, свенцу квартиру тут, знаете, ён ужо такі алтарык зрабіў там ужо на пасвячэнні. Там абразы, крыж і Біблія большая ляжыць пасярэдзіне. Ну, радасць для вачэй ксяндза Артура. Ну, памаліліся, і слухайце, ну, ён кажа: «Ксёндз Артур, нап'ёмся кавы, давайце паразмаўляем, добра». Пашоў ставіць чайнік, там, нясе нейкія плюшкі, а я думаю, пойду ж пагляджу гэту Біблію, да? Такая большая, у чорным этуі, кожаная, с комментариями написано. Я беру эту Библию, понимаете, на этой черной вокладцы кожаной, я понимаю, что у меня остались отпечатки пальцев. Бо она пылью была покрытая. То есть декорация лежала где-то там у серванте. Ксёндз ідзе па калядзе, взял и поклал. Так и было, не стерши эту пыль даже. Я, знаете, беру эту Библию, на черном фоне пальцем пишу: «Tolle et lege». И кладу аккуратно назад, понимаете. Все, разговариваем, все, там, то и все, и что там в нашем костеле. Ну и потом, конечно же, глубокие пытанні. Вот. Як, ксёндз Артур, мне вот распазнаць волю Божую? Як яе дзе пачуць, як яе зразумець? Я говорю: «Ты знаешь, вот у меня такое вот предчувствие, что сегодня тебе Бог даст знак». Он говорит: «Как это вот так Бог вам сказал?» Я говорю: «Да, именно». Я говорю: «Так а когда это будет?» «Ну, ты поймешь. Ты вот, ну, приготовься, сегодня тебе будет даден знак». Ну, я з ним уже развітаўся, то я сё, пошел далее па калядзе, слухайце, поздно, вяртаюся, 23:10, смс-ка приходит. «Хвала Христу, ксёндз Артур, а что означает «tolle et lege»?» Видимо, Библию на место положил и увидел. Я ему пишу, знаешь, з лацінскай мовы перакладаецца «бяры і чытай». Піша: «Дзякую, я зразумеў знак Божы». Нам усім, знаете, патрэбны такі вось знак. Написать здесь, вот на всех наших главных, там, где мы сидим, потому что телевизора не лепей. «Tolle et lege», да? И Библию на подставочку. Потому что, браты і сёстры, разумееце, ад чытання Бібліі залежыць вельмі важная рэч у нашым жыцці. Спаўненне волі Божай. Вы понимаете, какие мы подманщики? Все. Все тут собраны. Вот кожны Божы дзянёчак, кажам молитву «Отче наш», правда? И что там есть? Мы говорим: «Будь воля Твоя». Это не так мы просто там говорим, ну, мы будем стараться Твою волю исполнять. Нет, мы адразу же так не говорим. Твоя воля будет в моем жыцці. Мы Богу даем абяцанне, кажучы гэту малітву. Што мы робім, каб гэту волю Божу пазнаць? І дзе вы яе шукаеце? Вы Богу кожны дзень абяцаеце. Але што вы робіце, каб гэтую волю Божу знайсці? Вы знаете, воля Божия, она может открываться праз розныя знакі, надзвычайныя. І мы любім гэта. Ой, мне гэта прыснілася. Я там убачыла на небе, так там воблачка стала. Людзі. Тут яшчэ можа наша фантазія нарабіць вельмі шмат. А тут ты не памылішся. Таму што ксёндз, калі чытае, ён не кажа: «Гэта слово маё». Толькі кажа: «Гэта слово Божае». І калі я чытаю Біблію, я чытаю волю Божую, і тут я ўжо точна не памылюся. І тут у нас ёсць канкрэтны момант угрунтавання таго, дзе я павінен шукаць тую волю, якую я так міла Богу абяцаю выконваць. Таму, браты і сёстры, каб мы не былі вось гэтымі падманшчыкамі перад Хрыстом, мы павінны у Бібліі шукаць таго, чаго Бог хоча ад нас і куды нас кіруе. Таму што Біблія — гэта тая кніга, часамі я чуў ад ксяндзоў, якія кажуць, што в Библии, знаете, есть ответы на все вопросы. Библия — это не Википедия. Там няма адказаў на ўсе пытанні. Там няма адказаў, як пачыніць ровар. Але гэта кніга, дзе ёсць усё напісана пра любоў і пра веру. І тут гэтыя адказы 100% знойдзем, калі будзем старанна Біблію чытаць, медытаваць і Бібліяй маліцца. Маліцца Бібліяй. Я не знайшоў, браты і сёстры, ну, вось такога асаблівага такога спосабу малітвы, спісанага там нейкімі святымі, які б не закрыў бы Святое Пісанне. Таму што малітва тэкстамі Святога Пісання — гэта найбольш дасканалая форма малітвы. Як бы там хораша ў вашых малітоўніках не былі напісаны ўсе літаніі, усе навенны, яны патрэбныя. Але не рабіце з іх вярхоўнае штосьці ў сваім жыцці. Тое, чым павінны мы маліцца, тое, што павінны кожны дзень чытаць, гэта Біблія. Там ёсць прыгожыя псальмы, урыўкі паслання, якіх ты ў медытацыйнай форме можаш чытаць і, робячы цішыню, можаш нараджаць сапраўдную прыгожую хрысціянскую малітву. Не цурайцеся мець Біблію як малітоўнік. Калі вам цяжка, калі складана, калі радасна, не толькі бярыце малітву да святога Антоніка, да Маткі Божай Неўстаючай Памоцы, псальмы чытайце, Евангелие чытайце. Гэта дасканалая форма малітвы, якой нам, католікам, вельмі моцна не хапае. Бо мы сходзім вельмі радыкальна ў дэвоцыю, набажэнства. Но забываемся пра тое, на чым будаваная ўсё ў касцёле: дактрына, імша, тое, чым жыве хрысціянскі дух, а ён пабудаваны на Святым Пісанні. Я хочу составить вам некалькі такіх парадаў ад сябе асабіста, як мы павінны чытаць Біблію. Па-першае, я заўсёды асабіста раджу не распачынаць Біблію чытаць ад пачатку. Не, бо звычайна людзі ад пачатку распачынаюць і заканчивают там уже на кнігі Роду, понимаете? Бо лезуць там у гэтыя імёны, як сёння чытанне было, да? Вот пачытаць цяжка даже гэта ўсё. Ну. Таму я заўсёды кажу, распачынаем нашу медытацыю Бібліі, прачытаўшы прынамсі, увага, тры разы Новы Запавет. Вот распачынай ад Евангелія, паслання, Апакаліпсіс, яшчэ раз чытай тое, што больш табе блізка, больш табе понятно, таму што мы слухаем гэта на святой мшы. Святары на фоне гэтых урыўкаў даюць нам каментары, гэта больш будзе нас уваходзіць. Чым больш ты будзеш сустракаць Езуса ў Новым Запавеце, тым лягчэй будзе табе пазней яго ж знайсці ў Старым Запавеце. Калі мы добра адкрыем для сябе вось гэту прыгажосць і моц Новага Запавету, мы зразумеем, што Стары Запавет з'яўляецца нічым іншым, як уводзінамі ў Новы Запавет. Што тое, што адбывалася, як Бог кіраваў народам выбраным, як лячыў іх раны, як накіроўваў, гэта была, ведаеце, Божая школа, я яе называю. Момант, калі, пачынаючы ад патрыярха Абрагама, Бог паклікаў народ у першы клас адносін з ім. І паступова, ведаеце, не даючы увесь багаж інфармацыі, ён гэты народ вучыў, вучыў, вучыў і рыхтаваў да экзаменаў, якія адбыліся пасля смерці і уваскрасення Хрыста. Таму што тады чалавеку была аб'яўлена паўната Божага аблічча, Бога любові, якога не трэба баяцца, не трэба дрыжэць, як гэта рабілі ізраільцяне, калі Бог размаўляў з Маісеем на гары Сінай. Цяпер Бог стаўся адным з нас і хоча быць блізкім, каб будаваць з намі адносіны. І ўвесь Стары Запавет — гэта момант, калі Бог далікатна, паступова, дазіруе гэтую праўду, выхоўваў народ аж да моманту, калі паслаў свайго Сына. Калі ты добра раскрыеш Новы Запавет, ты будзеш з вялікай радасцю і задавальненнем чытаць Стары, бо будзеш бачыць, як Бог рыхтаваў выбраны народ праз прарокаў, праз розныя падзеі, як Бог далікатна хацеў не згубіць гэты народ, а мець блізка свайго сэрца. Таму, калі вы яшчэ не распачалі чытаць Святое Пісанне, распачынайце з Новага Запавету. Да Старога дазрэеце паступова. Дойдзе той момант, калі вы таксама пачнеце яго раскрываць. Калі мы па-сапраўднаму сур'ёзна падыходзім да справы чытання Святой Бібліі, то я лічу, што, прабачце, все мы маем сваю зубную шчотку, праўда? Кожны сваю мае. Расчёску маем, средства своей гигиены маем свае, не пользуемся коммунально. Я лічу, што Біблія таксама павінна быць асабістая, моя. Не агульная на ўсю сям'ю, ёсць моя Біблія, мой падручнік сустрэчы з Хрыстом. Дзеля чаго? Каб я таксама не цураўся, калі я Біблію пазнаю, штосьці падкрэсліваць, зазначаць нейкім стікерам, класці нейкі абразік, бо тут штосьці засталося мне незразумелым. Не трэба дапытацца святара альбо прачытаць нейкі каментарый. Гэта павінна быць кніга, у якой павінна быць бачная твая праца над будаваннем адносін з Хрыстом. Я вам казаў пра прыклады са Смаргоні, дзе в Святой Бібліі розныя казусы былі. Але, ведаеце, пасля трэцяга года майго пропаства у Смаргоні я спаткаў прыгажэйшыя прыклады таго, як Біблія ўвайшла ў жыццё чалавека. Я абвяшчаў на калядзе, што я іду па калядзе, не вам энки или плюсики ставить в эту карточку. Але ў першае, каб вы задавалі мне пытанні. Таму я загадзя казаў: рыхтуйце пытанні па Бібліі. Што вам не зразумела? Што вам непонятно? Будзем сядзець і размаўляць. А чым мы будзем размаўляць? Што ксёндз не так что-то сказал, что не так лаўкі ў касцёле поставили, як звычайна там. Вось гэта коммуналка вот непонятная, да? Бытовуха. Пра Бога давайце, к вам ксёндз прыходзіць. Трэба пра Божыя справы размаўляць. І калі ко мне падыходзіла пару чалавек, ведаеце, прыносілі свае Бібліі: «Ксёндз Артур, я вот не понимаю, что это тут значит». Знаете, такая бабушка вот просится вот такого, приносит Библию, а она вся подчеркнута, тут нешта записано. И знаете, как такая тетрадка, вот, такая, у якой вот пишут домашние задания. И она еще там подкрэслівае, что не так. Я трымаў эту Библию, знаете, мне плакать хотелось от счастья. Гэта чалавек, які еще помнил. И потом, калі гэтая вот жанчынка уже имела проблемы со здоровьем и уже помирала, яе дачка мяне попросила: «Придите, паспавядайце, бо она уже так слабо себя адчувае, уже не есть». Я прихожу, лежачы, с такими окулярами здоровыми. Чытаўшы Біблію, я плакаў, таму што для мяне гэта было найлепшае сведчанне веры, якое я сустрэў. Калі чалавек разумее, што ўжо гасне. І понимаете, калі чалавек ужо разумее, што памірае, ён ужо цепляется за найважнейшае. І я вот бачу, запалена гэта вот так вот там, эта лампочка, и гэта было за тымі очками, и она там читает уже, дочитывая последние книги гэтага Старога Запавету. Бо яна хацела памерці, прачытаўшы Біблію. Там вось такога жадання. Каб у вас вось гэта было жаданне, не памерці, пакуль Біблія прынамсі, падкрэсліваю слова, раз не будзе праз вас прачытаная. Біблія, браты і сёстры, калі мы яе чытаем, то моя таксама вам парада. Я понимаю, что я сказал, что трэба не памерці, не прачытаўшы Біблію, это не значит, что я сейчас сяду и буду быстренько, быстренько, вообще, как успеть не памерці, там еще прочитать. Нет, нет, калі ласка, затрымайцеся, Біблію так не чытаем. Гэта не апавяданне просто, так, дзе трэба запомніць сюжэт, так? Каб мне ксёндз спросил, кто такі Исаак, я вам прынамсі сказаў, что там было. Не-не-не-не. Бібліі трэба даваць, знаете, отдых. Я штосьці чытаю, штосьці турбуе маё сэрца. Ці гэта пытанне, ці гэта вось асалода Божай прысутнасці, вы гэта адчуеце, паверце. Затрымайце, пабудзьце ў цішы. Рабіце ў чытанні Бібліі вось гэтыя перапынкі цішы. Это вельмі важна. Таму што калі Богу даслухацца до нас, як мы постоянно вось эфир засораем только своими вось просьбами. Як прыйдзем у касцёл, и пошло-поехало. Здравствуй, Мария, как все здоровы, как еще это, как еще это вот. И мы постоянно ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дай Богу что-то сказать. Зрабі цішыню, а асабліва прыярытэтна рабі гэта, калі чытаеш Біблію. Каб у гэтай цішыні, заставіўшы свае думкі і перажыванні, ты змог зрабіць вось гэтае адпаведнае поле для таго, каб Бог мог кінуць сваю зерню. І не думайте, что, читаючи Библию, у вас сразу там будет что-то приходит. Иногда так и будет, поверьте. Иногда откроете вот первую фразу, и пошла жара. А иногда треба что-то прочитать и праз год успомніць, открыть и со слязьмі зразумець, як Бог прамаўляў да мяне тады і цяпер праз гэтыя словы. Таму любіце цішыню ў чытанні Бібліі. Давайце Бібліі таксама дазраваць у вашым чытанні праз вось гэтыя важныя перапынкі. Браты і сёстры, я з такой парафіі, шматлікія з вас адтуль таксама, Вішнеўская парафія, дзе ў нас ўсё ж такі, дзякуй Богу, чытанне Божага Слова, яно было на нейкім узроўні, тому што у нас ксёндз Чарняўскі ўсё рабіў па-беларуску, было зразумела, і помню гэтыя катэхізмоўкі, якія ён на машынке печатаў, ну, але таксама ён печатаў, раздаваў нам, такім больш, наверное, дзецям пабажнейшым, можа, усім, я не знаю, я так думаю, што гэта мне так избранному. Ён даваў таксама, знаете, распечатанные жоўтыя такія тыя лісты, сёння я іх храню, зрабіў такую обложку твердую, там, послание там, апостола Павла распечатано, Евангелие от Марка. Знаете, на той час не было такой Бібліі, малітоўнікаў тады не было. Я памятаю, пазней ксёндз Завалюка «Святыню Беларусі» выпусціў. А дагэтуль што у нас? Якія у нас былі малітоўнікі? У нас были сшитки, в якія мы записывали молитвы в вінках. Вось. Бабушки мои такие сшитки были, и мы, и катэхізмоўкі ксяндза Чарняўскага. Ну і не было больш чаго чытаць. Вот ён дае, і ты чытаеш гэтыя пасланні, ты перажываеш гэта. І у людзей вось, ну, было трошкі нейкага паняцця, што Біблія важна, ён вельмі моцна казаў пра Біблію, пра беларускую мову. І вось у нас ёсць вёска Вінкі, а побач такая круглая ёсць вёска. І ў вёсцы круглай жыла такая жанчына, якая была нямой. І яна была адна, яна, ну, не выйшла замуж, таму што, я так понимаю, яна была такой нямой ад самага пачатку. І вось яна трохі палохала мяне, таму што, знаеце, калі яна что-то хотела сказать, это было так страшно гучала, и она глаза такие рабіла, я трошкі яе баялася. Пазней яна шла хварэць. Ну, была одна, ну и бабушка моя, она была такая милосердная, и она там, где бабки были там сами себе кинутые, то она там есть носила. Ну, я был летом у яе на каникулах, яна пече сырнікі, напекла нам сырнікаў цэлую эту, напекла яшчэ одну сырнікаў, во сколько сырнікаў напекла. А яна закутвае эти сырнікі, говорит: «А ты теперь занеси до этой женщины», кажа. Я помню, занес и поставил эту хату, и утек, потому что я боялся, думаю, что она меня съесть, правда. Я малы тады быў, яна такая высоковатая была. Вось. Ну і заўжды нейкая дистанция была да яе. І вось быў момант, калі яна памерла. І вы ведаеце, ну, вядома, што одинокая, і вяскоўцы там прыйшлі ўжо мыць цела, рыхтаваць усё гэта. Ну і пазней уже там уже пахаванне, бабушка там і малілася, я таксама быў ужо хлопцам, так, у гэтай хаце. Вось. Ну і ляжалі вось, алтарик убрали там, дзе яна малілася, і ляжалі не малітоўнікі, а вось такія прысцёртыя чатыры сшыткі, знаете, такие вот уже там желтые листы, так? Ну и там пацеры молятся долго, спяют, знаете, какие дитя. Пошел, взял этой сшитки, ну, погляжу, что там за молитвы. А вы знаете, в этих сшитках были списаны четыре Евангелия ее рукой. Вы разумееце? И листы были протертые до дзюр. Я памятаю, Евангелие паводле святого Марка, я так понимаю, по-белорусски это где-то вот в этих перапісах Чернявского. И она вручную переписала. И понимаете, стертые до дзюр, желтые вот гэтые листы. Ну и знаете, что наши бабки там зрабілі? Взяли гэты сшыткі и под подушку положили. Я был малый хлопец, боже, это такая реликвия. Вось гэтыя сшыткі трэба на кожных рэкалекцыях людзям вот так вот тыкаць і паказваць. Як павінна выглядаць любоў да святога Пісання, якое, жадаючы яго мець, а не маючы друкаванага, перапісывалі, і якое чыталі так часта, што былі сцёртыя да дзюр старонкі. Таму няхай гэтыя місіі дапамогуць нам адрадзіць свядомасць вельмі радыкальнай патрэбы ў нашым жыцці Бібліі. І каб нашы Бібліі былі не запыленыя, а і каб былі сцёртыя ад нашых пальцаў. Таму, браты і сёстры, tolle et lege. Амэн. Уклянчым і памолімся за тых, хто не прыйшоў у касцёл сёння і не жадае свайго навяртання. Бога міласэрнасці, які прамаўляе да нашых сэрцаў праз аб'яўленае Слова, узнясём нашы пакорныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб дары, якія ён атрымаў ад Хрыста, заахвоцілі яго да адданага служэння Богу і людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб Бог узнагародзіў яго за працу сваім шчодрым благаслаўленнем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб іх ахвярная праца была сустрэта з разуменнем і прынесла добры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія знаходзяцца на канікулах, каб новыя знаёмствы пашырылі іх кругагляд і наблізілі да Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы, спазнаючы Божую дабрыню, маглі сведчыць аб ёй сярод нашых бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Памолімся аб духоўныя плёны гэтых святых місій для парафіі Сэрца Езуса ў Лебедзева. Асабліва просім за ўсіх захаранелых грэшнікаў, якія свядома і добраахвотна абмінаюць дарогу ў Касцёл, каб вярнуліся да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, спашлі нам Духа Твайго і навучы ўсім сэрцам любіць Тваё святое Слова, чытаць яго з руплівасцю і выконваць тое, што ў ім змешчана. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Божа наш, Ойча, просім, прымі гэты хлеб і віно, нашы дары. Плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш, Ойча, просім, прымі. Божа наш, Ойча, просім, прымі. Божа наш, Ойча, просім, прымі ўсё, што мы ад Цябе маем у жыцці. Нашу радасць, боль, працу і любоў. Божа наш, Ойча, просім, прымі. Божа наш, Ойча, просім, прымі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары свайго Касцёла, перамяні іх у духоўны пасілак для Тваіх верных, каб, прымаючы яго, яны ўзрасталі ў святасці, праз Хрыста. Яго ўсілавала Духа Святога, і народжаная з Панны Марыі, Ты нам паслаў, як Збаўцу і Адкупіцеля. Ён, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы. Распасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстанне. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, Яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збаўленныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усякага злога. Дай ласкавы супакой у дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Які бярэш. Святой ахвяры, скрыты Бог жывы, лечыць душы дарам цела і крыві. З госці сыходзіць Божае святло. У сапраўдным хлебе вечнае жыццё. Умацаваныя Тваімі дарамі, просім Цябе, Божа, каб дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраманце, у нас узрастаў плён збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Сядзьце, калі ласка. Браты і сёстры, заўтра мы будзем асаблівым чынам думаць, разважаць пра смерць. Пра смерць, якая нас чакае, але таксама пра тую смерць, якая ўжо прыйшла да нашых родных, блізкіх, да нашых продкаў. Заўтра будзе такі асаблівы дзень, калі мы будзем яднацца ў святых місіях. Таму што святыя місіі — гэта не толькі для парафіі, якая вось тут зараз жыве. Як я ўжо казаў учора на казанні, то людзі ў нас, як паміраюць, яны не знікаюць. Яны ёсць. Парафія ў Лебедзеве ёсць вось гэта пілігрымуючая, якая жыве, хвалебная — гэта святыя, якіх можна прасіць заступніцтва, так, якія ціха і пакорна неслі сваё служэнне, цярпелі за веру ў гэтай парафіі. Але таксама і парафія лебедзеўская церпячая, якая церпіць у чыстцу. Таму мы хочам яднацца заўтра з усёй парафіяй і асаблівым чынам таксама маліцца за ўсіх, так? Прасіць заступніцтва тых, хто ўжо ў раі, і маліцца за тых, хто ў чыстцы. Таму заўтра святая Імша на 18:00, яна будзе цэлебравацца як жалобная ў інтэнцыі памерлых, за ўсіх памерлых з гэтай парафіі, і таксама кожны з вас можа дадаць імёны сваіх родных, блізкіх, продкаў, дабрадзеяў, каб мы вось так выразілі сваю еднасць і ўдзячнасць да тых, каго ўжо няма з намі. Таму заўтра перад імшой прыносьце таксама інтэнцыі за вашых родных, блізкіх памерлых. Пасля святой імшы мы з вамі адбудзем вельмі прыгожы і важны акт, таксама малітвы памяці продкаў. Мы пойдзем ад гэтага касцёла на месца, дзе спачывае лебедзеўская парафія, чакаючы з мёртвых паўстання, на ваш магільнік. Таму заўтра падрыхтуйцеся, ну, да пэўнай такой пілігрымкі невялікай. І тоже сатана будзе вам казаць, што сразу пасля імшы трэба смыцца, да? Не ісці туда, на гэты магільнік. Галоўнае ж імша. Не, галоўнае, каб усё мы з вамі па магчымасці перажылі разам. І гэтую пілігрымку да месца, дзе смерць ёсць у чаканні з мёртвых паўстання, яно вельмі таксама важна. Падчас гэтай пілігрымкі мы будзем спыняцца, молячыся пра розныя станы памерлых з гэтай парафіі. І адна з такіх стацый — гэта будзе тут побач, калі будуць асвячаныя помнікі памерламу святару, апекуну гэтай парафіі, я так понимаю, фундатару касцёла, так? Дабрадзею такому, які там таксама пахаваны. Таксама, як знак удзячнасці, юбілейны год, гэтыя будуць помнікі асвячаныя. Таму таксама добра было, каб такім бачным знакам нашай удзячнасці для гэтых людзей, якія стараліся для парафіі лебедзеўскай, якія жылі, церпячы пераслед, магчыма, вось таксама, мы можам заўтра прынесці з сабою лампадку, якую таксама на гэтых асвячаных нанова магілах заставім як знак нашай салідарнасці. Таму таксама падрыхтуйце гэты такі невялічкі сімвал заўтра на нашу пілігрымку. І там закончым таксама малітваю добрай смерці перад вашай прыгожай лебедзеўскай капліцай, якую таксама хачу ўбачыць, там таксама ніколі не быў унутры. Вось. І адтуль ужо пойдзем па дамах. Хорошо? Будзе цяжкавата, бо мы, я так понимаю, не так блізка. Ну, але давайце паспрабуем гэта зрабіць разам. Зараз, пасля благаслаўлення, у нас адбудзецца набажэнства з Божым Словам. Таму падрыхтуйце, калі ласка, свае Бібліі, ну і пазней чакайце дальнейших указаний. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын, Дарагія вернікі, перад тым, як мы распачнём набажэнства Божага Слова, падрыхтуйце, калі ласка, свае Бібліі, Новы Запавет, адкрыйце, калі ласка, Евангелле ад святога Марка. Подсказка, у кого целая Библия. Евангелие под конец. Не в начале листайте, а в конце. О, так. Вот Евангелие от Марка. Все открыли Евангелие от Марка? Чакаем, так, помогайте там, кто хочет. Где у нас Евангелие? Так, и в Евангелии от Марка у нас есть 9 раздел. 9 раздел. Нашли 9 раздел. И у нас будут вершы для разважання от 30 по 37. Вельмі моцна прашу, каб вы падрыхтавалі гэтыя тэксты вот зараз, каб ужо падчас набажэнства не пыталі адзін аднаго, дзе якая страніца. Таму і загадзя аб'яўляю: Марк, 9 раздзел, вершы 30-37. Сядзьце. Сёння, браты і сёстры, нас чакае набажэнства Божага Слова, якое традыцыйна ў Касцёле называецца «Lectio Divina», што перакладаецца беспасрэдна як «боскае чытанне». І я выбраў гэты стыль набажэнства, таму што ён мой любімы. Я яго выкарыстоўваю, і я яўляюся такім, знаеце, прапагатарам вось гэтага метада разважання Святой Бібліі. Таму рознымі станамі, парафіі мы собираемся на такую індывідуальную лекцыю Divina, ці з мужчынамі, ці з моладзю, ці з усёй парафіяй. Бо гэта такі метад, які, як я вам зараз даю сведчанне, робіць сапраўдныя цуды. Цуды веры у перажыванні менавіта сваіх адносін з Богам. Сам метад Lectio Divina, зараз будзе такі уступ трохі ў Lectio Divina, ён ужо вядомы у больш-менш такой форме, якую мы сёння будзем з вами перажываць, ужо ад пачатку IV стагоддзя. Ён быў звязаны з так званым станам духоўным у Касцёле, які завуцца пустэльнікі. Пустэльнікі — гэта былі людзі, паколькі манаскае жыццё яшчэ так рана не было заснаванае, не было кляштараў, не было такого места, дзе чалавек бы мог прыйсці і аддацца вось такому пазнанню Бога, то людзі, шукаючы вось гэтай праўды жывога Бога, ішлі ў пустыню. Чаму пустэльнікі, чаму пустыня? Таму што сам гэты рух, ён асаблівым чынам распачынаецца і меў вось у гэтыя першыя стагоддзі хрысціянства сваю інтэнсіўнасць у Егіпце. Там было хрысціянства калісьці вельмі моцнае. Там былі вельмі моцныя хрысціянскія духоўныя цэнтры, школы і гэтак далей. І вось Егіпет, як мы добра уяўляем сабе, то там, ведаеце, ты жывеш у горадзе, а выходзіш з горада — пустыня. Таму, калі чалавек хацеў кінуць вось гэтае свецкае жыццё, жыццё з гэтымі клопатамі і так далей, ён быў вымушаны ісці на пустыню. Бо гэта было адзінае месца ў Егіпце, дзе не было людзей. Былі гарады, мястэчкі і была пустыня. Так? Таму вось гэтыя людзі, шукаючы сапраўднай праўды, яны кідалі сваё жыццё, якое было перад гэтым, шлі ў пустыню, каб распачаць жыццё з Богам. Што з сабою бралі пустыннікі, ідучы ў пустыню? Біблію. Конечно, яна ў першыя вякі не выглядала так, як мы зараз яе бачым, што гэта канон, тут ужо складзены, правераны кодэкс кніг. Так? Тады Біблія яшчэ, яна канон яе збор, ён тварыўся. Так? Былі аддзельныя кнігі, якія дзесьці ў кагосьці былі ў пергаментах, світках, іх чыталі. Адны лічылі больш аўтарытэтнымі, другія кнігі менш аўтарытэтнымі. І вось гэты чалавек, які хацеў шукаць Бога, пустэльнік, ён меў гэтых там нейкіх світкаў, невядома якіх там, можа, кнігу Ісаі, Ераміі, Евангелія ад Марка. І адзінае, што толькі ён браў з сабой у пустыню, гэта Біблію, якая павінна была быць яго ўсім. І ён займаўся тым, што чытаў гэтую Біблію, і не проста чытаў, ён яе вучыў на памяць. Пустэльнікі тыя світкі Пісання, яны іх вучылі на памяць, каб гэта было іхнай малітвай штодня, вось гэтае Божае Слово. Маючы час, яны таксама перапісвалі світкі, капіравалі іх. І калі пустэльнікі між сабой сустракаліся, яны выменьваліся. У цябе во Ісая, давай памяняем на кнігу Даніэля. І так гэты запас кніг Бібліі ў нейкіх пустэльнікаў, ён станавіўся больше, больше вось гэтае пазнанне Бога. Калі раптам нейкі малады хлапец, таксама натхнёны Духам Святым, хацеў таксама далучыцца да пустэльнікаў, бо было так, што пустэльнікі жылі, быў нейкі абба, это такі аўтарытэтны пустэльнік, і вакол яго былі пустэльні, дзе сяліліся як бы вучні, якія сустракаліся са сваім настаўнікам, радзіліся, пыталіся пра Біблію. Вось, і калі якісьці малады мужчына прыходзіў, каб далучыцца вось да гэтых эрэмаў пустэльнікаў, то першае, што казаў вось гэты аббат, даваў яму вось гэтыя світкі, якія ў яго былі, і казаў: «Вывучыш на памяць, прыхадзі». Не было ніякіх размоў, калі чалавек не меў гэтай магчымасці ведання Божага Слова і жадання яго ведаць у дасканаласці. Не проста, як я казаў, знаць сюжэт, ведаць на памяць. Пустэльнікі вось гэтую любоў да святой Бібліі яны перадавалі далей. Пазней ужо у манастычным жыцці ў Еўропе гэты стыль перапісвання Бібліі, вывучэння Бібліі, ён стаў такім цэнтрам манаскай духоўнасці. Вось гэты метад лекцыю дывіна, які асаблівым чынам прыпісваецца ў пачатках святому Антонію Пустэльніку, пазней моцна развіўся і меў такую структуру, а менавіта гэтых чатырох пунктаў, ступеняў, якія мы будзем з вами перажываць. Гэты вось развіццё і структура, яна нарадзілася ўжо ў 12 стагоддзі, менавіта у духоўнасці картузіянцаў. Існаваў такі абат, прыор, картузіянец Гюго. Ён быў настаятелем самага галоўнага картезіянскага манастыра. Картезіянскія манастыры — гэта самыя суровыя манастыры каталіцтва да сённяшняга дня. Там монахі не размаўляюць, там цалкавітая ціша, жывуць в аддзельных эрэмах, такіх пакоіках. Вось. І адзінае, што гэта разважанне Божага Слова, супольная малітва дзень-ноч. Яны там суткі дзяжураць у касцёле і моляцца. Калісьці для такой гістарычнай даведкі кляштар такі суровы, картузіянскі, быў пабудаваны на тэрыторыі нашай Беларусі, у Брэсцкай вобласці, ў Бярозе. Таму яно называлася калісьці Бяроза Картузская. Сёння можна там бачыць руіны гэтага велічнага суровага кляштара картузіянцаў. Самы галоўны кляштар картузіянцаў да сённяшняга дня, які знаходзіцца ў французскіх Альпах, Гранд Картез, гэта быў кляштар, якім заведаваў вось гэты манах Гюго. І вось гэты кляштар, ён стаіць так на гарах, і калі тут касцёл, кляштар, эрэмы, і калі глядзець, такая скала, і на ёй віднеецца такая каплічка са шпілем. Гэта была такая пустэльня, якую час ад часам манах картузіянец шоў каб пабыць самому там. Ну і каб дайсці да гэтай каплічкі пустэльні, трэба было ісці праз высвечаныя манахамі у камнях сходы. Вось гэты Гюго, ён разважаў вось, як лепей картузіянцу, манаху разважаць Божае Слово, як праз яго увайсці вось гэтую Божую дасканаласць. І ідучы раз за разам у гэтую пустэльню па сходах, ён зразумеў, што гэта рабіць трэба вось менавіта так, па сходах, паступова. Мець адзін сход, другі, трэці, каб урэшце мець мэту, дайсці да сваёй пустэльні, дзе я магу цалкам быць з Богам. Таму ён расфармаваў вось гэты метад разважання, медытацыі Божага Слова на такія чатыры важныя ступені. Ступень чытання, медытацыі, малітвы і сузірання. І даючы пэўны каментар, як гэта рабіць, вось гэты вельмі лёгкі спосаб, браты і сёстры, паверце, лёгкі спосаб, мы зараз гэта ўсё будзем практыкаваць, не толькі будзе тэорыя, да? Ён дае вельмі прыгожую магчымасць узняцца, адарвацца ад чагосьці зямнога і сустрэцца з Богам у ягоным слове. Таму паступова перад кожнай ступенню я буду даваць вам пэўны каментар. Вы пастарайцеся выконваць мае просьбы, хорошо? Тое, што я буду вам казаць, каб мы пастараліся плённа перажыць нашу сумесную лекцыю дывіна, боскае чытанне Бібліі. Зараз паўстаньце. Перад тым, як распачынаць чытанне Святога Пісання, мейце заўсёды залатое правіла. Молімся да Духа Святога. Не шукаем нейкіх тэкстаў малітваў, яны могуць быць дапаможнымі, але проста сваімі словамі. Заплюсніце вочы, узніміце рукі ўверх, просячы, каб Дух Святы прыйшоў. І проста прасіце пра Яго агонь любові. Духу Святы, мы клічам, прыйдзі, калі ласка, да нашай супольнасці тут, у гэтай святыні. Мы клічам Цябе сваім натхненнем, з Тваім ветрам, які выдзьмуе ўсю пустату з нашых сэрцаў, з нашага жыцця, з Тваім агнём, які запаліць у нашых сэрцах тое, што патухла. Духу Святы, мы клічам Цябе, каб Ты быў суправаджальнікам нас па гэтым падарожжы, па старонках Твайго Святога Пісання. Навучы нас першае, што любіць Божае Слова. Навучы нас, Духу Святы, па магчымасці гэта слова разумець і прымаць у нашае сэрца. Яшчэ больш мы клічам Цябе, Духу Святы, просім, дай нам плады гэтага Божага Слова ў нашым жыцці. Навучы нас быць плоднымі хрысціянамі, хрысціянамі, якія прапаведуюць і жывуць Словам Бога. У хвіліне цішы няхай кожны яшчэ узбудзіць свае малітоўныя ўсклікі да Духа Святога. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Зараз уважліва паслухайце Божае Слова, якое сёння будзе нашай духоўнай ежай падчас гэтага разважання. З Евангелля паводле святога Марка. Выйшаўшы адтуль, яны праходзілі праз Галілею. Але Езус не хацеў, каб нехта ведаў. Бо вучыў сваіх вучняў і казаў ім, што Сын Чалавечы аддадзены будзе ў рукі людзей, што Яго заб'юць, і што забіты ўваскрэсне праз 3 дні. Але яны не разумелі гэтых слоў, а спытацца ў Яго баяліся. Калі прыйшлі ў Кафарнаум і былі ў доме, спытаўся ў іх: «Пра што вы разважалі па дарозе?» Яны маўчалі, бо ў дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Сеўшы, ён паклікаў 12 і сказаў ім: «Калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і слугою ўсіх». Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў: «Хто прымае адно з такіх дзяцей у імя Маё, той Мяне прымае. А хто Мяне прымае, той не Мяне прымае, але Таго, хто паслаў Мяне». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Зараз, калі ласка, сядзьце. Першая ступень лекцыі Дывіна, яна называецца чытанне. І гэта не справа толькі у адным прачытанні тэкста, які мы выбралі для разважання. Гэта быў такі момант інтранізацыі тэксту, які дадзены нам сёння як гэты духоўны хлеб. Зараз будзе час цішы, падчас якога вас чакае пэўнае такое вось хатняе заданне. Вы маеце кожны сваё Святое Пісанне. І зараз для вас вельмі важна падчас першай гэтай ступені. Чытаць гэты урывак не адзін раз, шмат. Старацца запомніць як мага больш гэтага урывка. Можна дзесьці падкрэсліць у сабе тое, што ўжо кранула ваша сэрца, а што дзесьці узбуджае знакі запытання. Дзе ваша галава штосьці не разумее, а дзе ваша сэрца ўжо па-сапраўднаму палае. Старайцеся вот зараз у гэтым урыўку часу, вось гэты урывак Евангелія, каб застаўся максімальна ў вашых галовах. Каб быў менавіта вось гэтай падзеяй, якая ўжо ёсць тут, каб пазней магла перайсці ў ваша сэрца. Таму зараз у цішы працуем над гэтым тэкстам. Чытай, перачытвай, падкрэслівай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Дай Духа любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай Духа любові, увайдзі ў жыццё маё, і буду я хваліць сэрцам Цябе, і буду я хваліць усім розумам Цябе, і буду я хваліць душою Цябе, Госпадзе мой. О Госпадзе мой, Госпадзе мой. Адбыўшы першую ступень чытання Божага Слова, як бы запамінаючы гэты тэкст, усведамляючы тую праўду, якую Бог хоча нам паказаць, мы пераходзім да наступнай ступені, які называецца медытацыя. Слова можа палохаць, праўда? Слова можа быць незразумелым. Але гэта, браты і сёстры, такі момант, калі чалавек стараецца разважаць у сваім сэрцы, у сваёй галаве той урывак, які ёсць. Выкарыстоўваць пэўныя уяўленні, пэўныя разуменні, паспрабаваць дакрануцца кантэксту, у якім гэтае слова, было дадзена, у якім кантэксце Езус Хрыстус гэта гаворыць. Каб яшчэ больш і больш вось пераварываць гэты урывак і старацца з яго выціснуць усё, што толькі магчыма, што дасць нам Бог для нашага вось гэтага духоўнага багацця. Я, калі казаць пра медытацыю, я выкарыстоўваю, і я вам раджу тое, што я раблю, тое, што практыкую. Метад святога Ігнація Лаёлы. Чулі пра такога, так? Такі іспанскі рыцар, які навярнуўся, заснаваў ордэн езуітаў. Так? Калісьці ордэн езуітаў на Беларусі, ён быў самы вялікі. Ведаеце, што езуіты прынеслі? Вышэйшую адукацыю ў Беларусь, так? Вось. І вось Ігнацій Лаёла напісаў такую кнігу духоўных практыкаванняў, вось, дзе кажа пра гэты духоўныя практыкаванні, это такія серыя медытацый над важнымі праўдамі веры, якія дае Хрыстос, каб праз іх распаліць сваё сэрца, любоў да Бога. І Ігнацій, які дае гэтае практыкаванне да мужчынаў, да езуітаў, да? Ён ім кажа, што вось нам, мужчынам, Бог даў вельмі вялікае воображение, фантазію. І трэба гэта выкарыстоўваць. Трэба гэта выкарыстоўваць для Божай справы. І ён кажа аб тым, што падчас медытацыі, калі якісьці тэкст табе святого слова дадзены, то вось у такой медытацыі, заплюсніўшы вочы, старайся увайсці ў той сюжэт, які ты чытаў у Бібліі. Не проста гэта вось казка, якая зараз только што была прачытана табою, а каб ты стаў гледачом і удзельнікам таго, што ў гэтым сюжэце адбываецца. Калі, напрыклад, мы разважаем, як Езус Хрыстус паклікаў сваіх вучняў, да, то мы павінны сябе ўявіць на беразе мора, так? Запах этой рыбы, ціне там, так? Гэтыя чайкі, якія крычаць. Прахалоду, як нашыя басыя ногі ідуць па мокрым пяску на пабярэжжы, так? Мы ўяўляем сабе гэтых потных мужыкоў, якія чысцяць ванючыя сеткі, так? Весь гэты кантэкст, так? І Хрыста, які ўваходзіць вось гэтую ненайграную рэальнасць іх жыцця і проста паказвае: вось не ідзі умыйся, падрыхтуйся, толькі ідзі за мной вось зараз, тут такі, які ты ёсць. Як Бог уваходзіць. У жыццё чалавека. І мы павінны сябе ўявіць як частку вось гэтага сюжэта, як, магчыма, дапаможніка Пятра. І памагаю даставаць гэтых там калючак з сеткі, праўда? І складываю і з'яўляюся як бы сведкам дыялогу Хрыста з Пятром ці з Андрэем. Калі мы разважаем, напрыклад, мову Езуса Хрыста на крыжы, то я не проста хтосьці там з натоўпу. Я той, хто беспасрэдна удзельнічае ва ўкрыжаванні. Кожны сябе можа знайсці ў гэтым сюжэце па-рознаму. Хтосьці ў выглядзе легіянера Рыму, які мучае Хрыста. Хтосьці жыдом, які крычыць: «Так яму і надо». Хтосьці сябе можа ўявіць побач з Марыяй Магдаленай, якая цалуе скрываўленае чарано крыжа і глядзіць на прабітыя ногі Хрыста, і на яе лоб капае яго святая кроў. Выкарыстайце сваё воображение. Пастарайцеся ўвайсці у тое, што напісана ў гэтым слове, каб стаць удзельнікамі і больш зразумець тое, каму Бог пасылае гэта слово і ў якім кантэксце гэтае слово даецца як падарунак ці тым апосталам, ці таксама нам, як бы ў асобе тых жа самых апосталаў сённяшняга часу. Перад тым, як мы ўвойдзем у асабістую медытацыю, я дам такі імпульс. Это я вам раблю лекцыю Дывіна так, як я яе практыкую, ну, з маімі парафіянамі, так, як я там на рэкалекцыях я раблю. Заўсёды, ведаеце, так кінуць кагосьці на глыбокую воду, як мяне на Нёмане кінулі, да? Но не заўсёды можа быць добра, праўда? Часамі трэба даць такі, как воздушного фламинго, такі круг, да, чтобы не потонуть. Таму я дам вам такі невялічкі імпульс, невялічкае разважанне на тэму гэтага слова, каб яно вам таксама дапамагло, магчыма, раскрыць пэўныя аспекты вашага сэрца пры асабістай медытацыі. Мы з вамі сёння узялі такі урывак таксама не выпадкова. Я яго выбраў, таму што выбіраю пэўны кантэкст дня нашых місій. Хоць сёння мы разважаем пра Біблію, ну, то пра слова ўжо мелі мы Евангелія апрыёры на самом пачатку. Тут я выбраў вось гэтае Евангелие, калі адбываецца важны момант. Момант, калі настаўнік вучыць сваіх вучняў. Так? І гэта адбываецца ў кантэксце Галілеі, заўважце, такі мае маленькі нюанс. Яны ідуць па Галілеі, і Хрыстус не заходзіць нідзе, як бы паказваючы, што мяне прыярытэтам зараз вось тых, якія хочуць блізка быць са мной, мне трэба іх чамусьці важнаму навучыць, мне трэба ім штосьці сказаць важнае. І так прыгожа, што вось гэтыя важныя рэчы Хрыстус скажа да апосталаў, знаете, як абухом па галаве, да? Не вырываючы іх з іхнай градкі, але ў Галілеі, ну, яны ж усе адтуль, праўда? Это іх родная зямля. Ну, знаете, як я поеду сабе ў Лінкі, то я себя чувствую так в своей тарелке, отдохну душою. Там усё было, да? Яно ўсё спрыяе там, і яблынька там, і крыж каля хаты, і жоўтыя сцены гэтай хаты. Усё неяк яно прамаўляе да цябе, каб табе дапамагчы, каб цябе лячыць. Радзіма, айчына, яна лечыць цябе. І вось Хрыстус, разумеючы нашы вось такія чалавечыя патрэбы, гэта маё разважанне, так, такое вось, і здаецца, вот ён важныя рэчы, найважнейшыя, так, пра якія ён кажа на канчую ў Евангеліі, ён кажа ў кантэксце іх зямлі, там, дзе яны раслі, там, дзе яны выхоўваліся, там, дзе яны вучылі Тору, вучыліся пазнаваць Бога. Бог вось не вырывае нас і вот так вот кажа: «Цяпер вы вот тут павінны расці». І ён так паступова і лагодна нас вядзе, жадаючы, каб яго слова, яно вот праз гэты такі радыкалізм не згубілася, але каб яно засталася чымсьці важным у нашым сэрцы. Заўважце, Езус Хрыстус ідзе ў гэтым падарожжы па Галілеі са сваімі вучнямі і кажа ім пра найважнейшае рэчы. Ён кажа тым, што ён будзе цярпець, што яго выдадуць так людзям, што ён памрэ, што ён уваскрэсне. Ну, калі можна сказаць, ён вучыў хрысціянскаму крэду, галоўным праўдам веры, таго, да чаго яны павінны былі падрыхтавацца. Гэта была такая сутнасць, істота, заварка касцёла. Вось з гэтай заваркі ўжо павінны быў рабіцца гэты чай, да, евангелізацыі. І ён як бы ім налівае гэта. І кажа: вось найважнейшае. Ведайце, што я буду здраджаны. Ведайце, што мне трэба будзе памерці, бо яны былі так закаханыя ў Хрыста і думалі, што ён тут будзе хадзіць, размнажаць хлеб, тут рымлянаў будзе выганяць. Ён іх як бы хоча абсадзіць і сказаць: будзе смерць, будзе мой боль, але будзе працяг. Вы павінны быць да гэтага гатовымі. Вось уявіце, Хрыстус скажа найважнейшыя рэчы сваім апосталам, а яны не понимаюць. І апостал Марк піша, што не понимали, а запытацца баяліся. Вы разумееце, якая трагедыя адбываецца ў жыцці гэтых людзей? Вось іхная такая звычайная людская, я не знаю, сціпласць ці абыякавасць, якая не правакуе іх задаваць пытанні, прыводзіць да таго, што яны не прымаюць найважнейшае. Езус Хрыстус кажа пра рэчы моцныя, не до конца зразумелыя. Мы не павінны судзіць апосталаў. Это мы зараз ужо знаем, што Езус Хрыстус цярпеў, памёр і уваскрос. Апосталы гэтага не зналі. Для іх усе гэтыя весці, яны былі, знаете, як на китайском. Это понятно, что яны не понимали. Но чаго вы не спыталіся ў настаўніка? Чаго вы профукали важный момент? Ён не просто так сказал, что я не хочу заходить у іншыя гарады. Я з вами, я буду зараз сказаць. Чаму вы не засяродзіліся і максімальна не выціснулі з сябе, каб прынамсі хоць трошкі мяне зразумець? Вы разумееце, што вось гэта іхная боязь і нежаданне паглыбляць важныя праўды веры прывяло да трагедыі, прывяло да таго, што іх не стала ў момант, калі была праверка. Калі прыйшло патрабаванне, пра якое казаў Хрыстус, іх нікога не было. Бо яны ж не понялі. А спытацца баяліся. І, браты і сёстры, паглядзіце, як эта сітуацыя з апосталамі, якія баяцца пытацца пра важныя рэчы, і яна так актуальна для нас, не? Мы сядзім у гэтых касцёльных лаўках, ксяндзу ківаем галавою, вот. Палавіна рэчаў у касцёле мы не разумеем. И вы знаете, самое страшное, что нас даже не колышет, что это означает. Ну так было, проша ксяндза. Як у меня ў смартфоне. Ну так было, что тут еще думать? На что это? Ну так было, так рабілі, так трэба рабіць. Это ўжо папахівае фанатызмам рэлігійным. Калі выконваецца штосьці і не разумеецца. Вера павінна быць зразумелая. І у нас у касцёле ўсё мае свой сэнс. То, што ёсць у касцёле, то, што гаворыцца ў касцёле, то, як служыцца ў касцёле, то, як мы павінны прымаць касцёл, усё мае свой сэнс. І калі нас гэта не цікавіць, а мы просто, ну, робім, бо так трэба, бо так ксёндз сказал, бо так мы всегда делали, і не хотим ведаць глыбіні вось таго, што ў касцёле адбываецца, мы рызыкуем. Мы рызыкуем стаць на бок тых апосталаў, які ў момант выпрабавання ад яго адвярнуліся. Таму, браты і сёстры, не трэба саромецца, што ў касцёле мы шматлікае не разумеем. Але саромейцеся таго, што вы не шукаеце адказу. У вас ёсць ксёндз. Во-первых, радуйтесь. Там некаторыя смяюцца, што я за пробашч. Ведаеце, не важно, что на паперах написано, важно, что делает человек. Ён апякун гэтай парафіі, ён для вас вельмі шмат чаго робіць. Паглядзіце, місіі святыя у вас. У Жупранах 100 гадоў не было місіі, і всем всё устраивало. Ваш пробашч постарался, что до сотки не дотянули, правда? Только 16 год. Это тоже клопат яго. Юбілей вам робіць тут, понимаете? Дацаніце, гэта душпастыр, які вам пасланы. І разумееце, што ён вам дадзены не просто каб адслужыў тут мшу, паспавядаў. Сейчас я прибавлю працы брату Андрею. Але таксама, каб ён быў тым, які адказвае на вашы пытанні. Вы маеце права шматлікага пра касцёл не ведаць, пра Слова Божае не ведаць. Але ёсць сродкі, і першы гэта святары, на што мы столько гадоў вучыліся? У Салезіяне 10 год вучыцца. На што? Каб таксама мець пэўныя веды і магчымасці ў гэтым дапамагаць. Я не спецыяліст ад машынаў, ад футбола, і я не собираюся быць спецыялістам там, дзе вы там супер. Но я павінен старацца быць спецыялістам ад касцёла, ад Бібліі. І тут да мяне можна звярнуцца. Не абавязкова ксёндз павінен ведаць усе адказы на вашы пытанні. І я заўсёды з пакорай не прыму, там зададуць: «Вот, ксёндз Артур, там у Библии, там у книге Лічбаў такое-то написано. Вот, и типа, откажи мне сразу тогда». Я говорю: «Все уже знаю я». Не, я спокойно скажу: «Я запишу пытанне, прыйдзеце наступную нядзелю, дачытаю, давучуся і раскажу вам». Таму што ўсяго ксёндз не можа знаць, але мы знаем, дзе шукаць. У гэтым таксама наш скарб. Таму, калі штосьці істотнае ў нашай веры ёсць, вы шукайце адказу. Не дазваляйце, каб ваша вера вось была на ўзроўні толькі традыцыі. Ну вот свенціцца хлеб святой Агаты. Все ж пойдут покатом свенціць, понимаете? Уже рано аж две мши трэба было рабіць, каб уже все высвенцілі гэтыя булкі хлеба. А запытайся, на что, кому, откуда эта традиция? Ну, каб пожару не было. Вот и все, все наши беды. У касцёле няма пустаты. Пустоту вносим мы, праз то, что не паглыбляем касцёл, не паглыбляем слова, не паглыбляем тое, чым касцёл жыве. І памятайце, вось гэтае незнанне, непаглыбленне літургіі, слова, дактрыны нашай можа прывесці, што ў момант выпрабаванняў мы не толькі ўцячом, але можам стаць і на другі бок, як Юда, і стаць супраць касцёла. Езус Хрыстус, кажучы пра важныя рэчы, пазней, бачучы, што рэакцыі ноль у апосталаў, як бы хоча іх трошкі рэаніміраваць. Ён, заўважце, не заставляе гэта так проста. Ну, не слухалі, не пыталіся, добра, ну і каціцеся з покатам, понимаете? Не. Яны прыйшлі, яны на адпачынку, і ён зноў пачынае іх дапытваць. Так. Вот я вам казаў, што вы там нешта там перамаўляліся. А што вы гаварылі? Што было там тэмай вашых размоваў? А што пішацца ў Евангеллі? Яны маўчалі. Понимаете? Маўчалі. Маўчалі. Опять боялись, да? Как это нам вот такое вот милое состояние в костеле. Но молчим, бо боимся, что не так скажем, что это правда? Вот. Не пойдем дапамагаць дзесьці там пры касцеле, бо можа не так что-то зробім, вось хай другие ходят. А я боюсь, не так прочитаю читание, то не буду ходить читать читание. Не скажу віншаванне біскупу, потому что боюсь и так далее. И нам лепей, знаете, отсидеться где-то вот. Промолчать и стоять сбоку. Святы Ян Боско, які заснаваў нашу кангрэгацыю, ён для салезіянаў увёў такое важное правило, сказаў: «Вы павінны быць апосталам духоўнасці "я иду". Это значит не чакаць, што хтосьці штосьці зробіць, і хтосьці за цябе штосьці падумае, а вы павінны першыя выступаць і не баяцца, што можа вы памыліцеся, таму што гэта пэўны вопыт. Але нам патрэбна адвага. Езус Хрыстус не адзін раз пытаецца апосталаў пра важныя рэчы. Вспомните, пытаўся: «За каго вы мяне лічыце?» І яны опять маўчаць. Яны баяцца, думаюць, не так скажем, будзе на нас раўсі. І хто выскочыў? Пётр. Ну, и он же с темпераментом такі. И он там, знаете, вот мне как не нравится. Зато его, наверное, Пан Езус зрабіў лидером. Потому что он не побоялся, выскочил, сказал: «Ты Бог, ты Христос, ты Мессия». И, знаете, и на его так глядишь, вот Пан Иисус, как читаешь, что Евангелие, так, и, знаете, гордостью. Слава Богу, вот, Петр, что ты сказал, да? Это тебе Бог открыл, не ты это придумал. А слава Богу, что ты отважился, что ты не промолчал. Бо ваши молчанки у касцёле, у веры, яны вас ніколі развіваць не будуць. Не бойцеся спрабаваць. Не бойцеся, што ў вас штосьці не атрымаецца. Проста рабіце. Шукайце дапамогі, падтрымкі, рады, але будзьце адважныя і давайце адказ Богу. Урэшце Хрыстус, як мы чулі, даведаўся прычыну іхных размоў. Хто там будзе вышэйшы, хто там будзе сильнейшы, кто там сядет там, кто там сядет тут. Понимаете, вот такое состояние у Иисуса, я так вот уяўляю себе. Знаете, как бабушка моя казала: «Я ему про космос, а я мне про монархию». Так і тут. І ён кажа пра адкупленне свету, пра смерць і ўваскрасенне, хто з іх там вышэйшы, хто ніжэйшы, хто лепшы, хто горшы. І ведаеце, Хрыстус ужо такі, магчыма, я так інтэрпрэтую, гэта ўжо такі ўжо змучаны вось гэтым такім павядзеннем гэтых апостолаў, як дзяцей, інфантыльным. І ён злавіў гэта дзіцё, якое бегало где-то там па хаце, наверное, дзе яны затрымаліся. Ставіць яго і кажа: «Вот прыміце гэтае дзіця, бо, прымаючы яго, вы мяне прымаеце». І вось гэты вобраз з дзіцём, ён вельмі вымовы, шмат мастакоў рабіла вось гэтую выяву, ставячы Хрыста з гэтым дзіцём перад апосталамі. Мой прыміцыйны абразік — гэта вот гэтая выява, калі Хрыстус трымае дзіцё, паказвае апосталам. Это выява такога пратэстанцкага мастака Карла Блоха, які намаляваў такі чорны фон, Хрыстус у белай туніке, і гэта дзіцё побач з такой пальмай у руцэ, спалоханы гэтай вочы. І ведаеце, калі прыблізіць, калі взять арыгінал абраза, так, вось, у вачах ёсць адлюстраванне гэтых здзіўленых твараў апосталаў. То там намалявана, это вельмі прыгожа, што Бог ставіць гэтае дзіцё. Што гэта значыць — прыняць гэтае дзіцё? Ведаеце, Хрыстус тут выкарыстоўвае таксама пэўную сімволіку. Это як бы такая прытча, але ў візуалізацыі, не ў словах, але ў канкрэтным знаку. Ён кажа: «Прымі гэтае дзіцё, вось, так? Гэтае дзіцё, якое ўнутры цябе. Дзіцё Божае». Бо ён кажа гэта ў кантэксце, калі апосталы спрачаюцца, вось гэтая заздрасць быць кімсьці, мець нейкі аўтарытэт. І ён бачыць, што гэтыя вось мужики, которые з ім ходзяць, ну, што яны вот трасуцца вось за гэта, каб быць кімсьці, каб паказацца перад Хрыстом кімсьці. Мы ўсе так робім. На жаль, мы нараджаемся без разумення і свядомасці сваёй вартасці. Гэта наша вартасць пазней, яна нараджаецца, на жаль, праз тое, як нам гэту вартасць дазіруюць іншыя людзі. Як нас зацэняць, як нас пахваляць, як нас заўважаць. І мы пачынаем, знаете, як рабы, работаць на гэтую публіку, каб нам далі гэтай вартасці, каб мы адчувалі сябе кімсьці. І праз тое, што мы хочам заспакоіць гэты тэатр вакол нас, людзей, мы перастаём быць сабой. Это страшная трагедыя людзей. Это прычына таго, што мы нешчаслівымі з'яўляемся. І Хрыстус скажа: «Прымі гэтае дзіцё внутры цябе». Это значыць тое, якое я нарадзіў табе, а гэтае дзіцё мае вартасць. Яно ўжо прыгожае, яно ўжо любімае, яно ўжо прынятае. Ты проста прымі гэта дзіцё. Не залеж ад таго, што скажуць пра цябе іншыя. Не работай на гэту публіку. Прымай, што ты адкуплены крывёю Хрыста. Ты найважнейшы для Бога. Ён для цябе памёр. Якую яшчэ вартасць сябе ты хочаш знайсці? Гэта заклік да прыняцця дзіцяці, гэта заклік для таго, каб мы вылечылі свае комплексы. Вось гэтыя глобальныя. Ад таго, што мы нейкія ущербныя і ў веры, і ў жыцці, і ў сям'і. Што мы пастаянна пад кагосьці павінны прагінацца. Выпрастаецеся. Вы ўсе прыгожыя. Вы ўсе поўныя вось гэтага смаку і прыгажосці Бога, таму што вы дзіцё Божае, і прыміце гэтую праўду, каб быць шчаслівымі. Не залежце ад таго, што скажуць і як прымуць вас людзі, бо яны заўсёды, людзі, на жаль, заводзяць нас у тупік. Бог дае свабоду. Гэты сімвал дзіцяці — это таксама сімвал благаслаўлення, якое заклікае Бог. прыняць нам. Дзеці ў габрэйскай традыцыі назаўсёды былі благаслаўленнем. Ёсць такі прыгожы звычай, да сённяшняга дня ён практыкуецца, калі шлюб у яўрэйскай сям'і і калі ўжо ідуць у хату да першай ночы шлюбнай, то бацька з маці бяруць плод, фрукт граната і разбіваюць яго аб парог гэтага дома, каб гэтай зярняткі вылецелі. Это сімвал вось гэтага благаслаўлення, каб столькі дзетак мы мелі. Да? Таму многа дзяцей для габрэйскай сям'і гэта было благаслаўленне. На жаль, для беларускіх сем'яў ужо гэта не благаслаўленне чамусьці стала. І вось Хрыстос кажа: «Прымі гэта дзіцё, як прымі маё благаслаўленне. У тым, каб быць шчаслівым, не старайся работать толькі ты. Толькі пачні са мной проста супрацоўнічаць. Возьми меня за напарника, — кажа Хрыстос. И я благословлю и твою семью, и твою веру, і твае змаганні з хваробай, і перажыванні, якія ты маеш у сваім сэрцы. Гэта ўсё будзе маім таксама. Толькі ты павінен здзейсніць гэты акт прыняцця гэтага благаслаўлення і гэтага Божага дзіцяці ўнутры сябе». Таму зараз, браты і сёстры, будзе вось гэтых не пару хвілін цішыні, калі вас прашу увайсці вось такую асабістую медытацыю, уявіць сябе як таго, хто ідзе побач з Хрыстом па гэтай Галілеі, уявіць гэтыя пагоркі, гэтыя невялічкія ляса, якія там ёсць, Тыверыядскае мора, каля якога, магчыма, праходзяць і бачаць апосталы. І уявіце настаўніка, які кажа важныя рэчы. Уявіце сябе слухачом, як будзеце рэагаваць на гэтыя рэчы вы? Ці будзеце уважліва, ці будзеце ўсё запісваць? Ці, можа, пойдзеце вось так вот, ну, пажымаючы плячамі, як апостол, і пазней гэта закончыцца трагедыяй? Перажывіце зараз сваю вось маленькую медытацыю менавіта над гэтым урыўкам Святога Пісання. Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Дай Духа любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай Духа любові, увайдзі ў жыццё маё, і буду я шукаць усім сэрцам Цябе, і буду я шукаць усім розумам Цябе, і буду я шукаць душою Цябе, о Госпадзе мой. Госпадзе мой. Другая ступень Lectio Divina называется молитва. Як бы пустыннікі і монахи Картузианского ордена казалі, што ўсё разважанне Божага Слова павінна нараджацца ў плодзе малітвы, так? Той, якая як бы выходзіць з нашага сэрца. І гэтая малітва, яна бярэ свае інтэнцыі менавіта з медытацыі, з тэксту Святога Пісання. Бо, медытуючы гэты тэкст, кожны адкрывае яго па-рознаму. Хтосьці адкрывае ў сабе ноткі раскаяння, бо знайшоў сябе, напрыклад, на прыкладзе апосталаў, якія шмат чаго не разумеюць, але нічога не робяць, каб зразумець Бога, каб паглыбіць сваю веру. У іх узнікае інтэнцыя перапрашэння. Хтосьці разумее, што гэты ўрывак памог яму натхніцца, напрыклад, чытаць Божае Слово сёння. Таму ён захоча узбудзіць у сабе інтэнцыю падзякі Богу. А хтосьці разумее, што яму яшчэ далёка да нейкай глыбіні веры, што мае шмат гэтых момантаў, жадаючых, каб мяне дацанілі іншыя, і мы не думаем, как нас успрымае Бог. І у яго будзе інтэнцыя просьбы, каб Бог дапамог. Інтэнцыі ў кожнага розныя. Але зараз яны павінны быць названыя па імені. Яны павінны быць давераныя Богу. І мы гэта будзем рабіць, браты і сёстры, супольна. І вельмі моцна вас так вот прашу вас зараз не стесняться, не бояться. Свае інтэнцыі можна сказаць услух, трэба сказаць услух. Знаете, для чего? Потому что Иисус сказал, что где двое, ці трое молятся, там я сярод іх, да? І калі мы молімся ў прысутнасці Божай, і ваша інтэнцыя прамоўлена, то яе чуюць усе іншыя. Яны таксама моляцца ў гэтай інтэнцыі. Это вось гэты скарб супольнасці Касцёла, што калі я агучваю сваю інтэнцыю, за яе можа памаліцца зараз уся гэта святыня. Таму вельмі важна, як плод вось гэтай нашай медытацыі, зараз стварыць такую адну супольную малітву. Кожнага, як я сказаў, гэта інтэнцыя можа быць рознай. Падзяка, просьба, перапрашэнне. Таму зараз будзе такі свабодны эфір без мікрафона, са свайго месца. Кожны можа прамовіць, не саромеючыся. Яшчэ раз прашу, не комплексуйте, понимаете? Бо иногда вот у касцёле вот думаю, калі сказать якусь інтэнцыю, разважанне, то люди так напрягаются, вот, чтобы сказать, что мудрое, теологичное. Слушайте, вы не в школе, вам тут знаку никто не поставит. Вы перад Богам стаіце зараз. Кажыце шчыра, так, як умееце, так, як вам падказвае сэрца. Таму, калі кажаце інтэнцыю падзякі, скажыце яе так гучна, каб пачуў увесь касцёл, а мы ўсе разам завершым, например, інтэнцыя падзякі: «Дзякуй табе, Пане». Калі хтось просіць аб чымсьці Бога, то мы разам хорам завершым: «Просім цябе, Пане». Калі хтосьці перапрашае Бога за штосьці, мы хорам закончым: «Перапрашаем цябе, Пане». Ці вы зразумелі кантэкст нашай малітвы? Кіўніце мне. Зараз вельмі моцна прашу, каб мы таксама ў такім малітоўным настаўленні узбудзілі ў цішы свае інтэнцыі і пазней таксама маглі іх сказаць Богу. Пане Божа, стаім перад Табою і раскрываем сваё сэрца. І хочам зараз даверыць Табе тое, што ў нашых сэрцах нарадзілася, нашу ўдзячнасць і наша пакаянне, і нашы шчырыя мольбы да Цябе. Прымі іх, Пане, і калі на гэта ёсць Твая святая воля, учыні паводле нашых просьбаў. Дякую Пану Богу за присутність Богу нашої сім'ї. Дякую Пану Богу. Прашу, Божа, вазьмі ў апеку, напоўні Духам Святым сэрца маіх дзяцей, правядзі іх па зямной жизни, памажы наследовать жизнь вечную. Цябе просім. Просім Цябе, Пане. Божа, адары хоць соткай той любові, якою валодаеш Ты. Просім Цябе, Пане. Пашлі Бога здароўя для ўсёй маёй сям'і. Цябе просім. Просім Цябе, Пане. Езу, давяраю Табе. Езу, уфам Табе. Давяраю Табе, Пане. Прашу здароўя сабе і сваім дзецям. Просім Цябе, Пане. Дзякую Пану Богу за маё здароўе. Прашу дапамогі аб тым, каб яно ж ніколі не псавалася. Дзякую Табе. Прашу Цябе, Пане, аб навяртанні для маёй дачкі Яны і дар здароўя. Просім Цябе, Пане. Божа, я прашу Цябе прабачэння за тое, што я заўсёды проста прахаджу побач ад Цябе, што я не чую Цябе, не разважаю над Тваімі таямніцамі, а чую толькі сябе, нават у ціхай малітве дома. Мае мыслі знаходзяцца недзе вельмі далёка. Прашу Цябе, Божа, прабач мяне за гэта. І прашу Цябе, мой Бог, дай мне ласку знайсці гэтае дзіця. Я не люблю дзяцей. І, напэўна, таму я не памятаю сябе як дзіця шчаслівай. І таму прашу, Божа, дай мне ласку палюбіць сябе, магчыма, так, як Ты мяне палюбіў, яшчэ калі я была дзіцём, і успомніць пра гэта, і быць тваім дзіцём, і незалежна ад таго, што ўжо маю шмат гадоў, прашу Цябе, мой Бог, вядзі мяне за сабой, дай мне ласку навяртання і ласку не баяцца, а казаць пра Цябе, даваць сведчанне і заўсёды мець Цябе стакі сярод майго жыцця, мой Бог. Просім Цябе, Пане. Просім Цябе, Божа, каб нашы дзеці ўзялі ў рукі Святое Пісанне. Прашу Цябе, Пане, аб ласцы здароўя і сацыяльных дамах. Просім. Божа, дзякуем Табе за тое, што мы маем Святое Пісанне на нашай роднай мове, за тое, што некалькі дзясяткаў гадоў мы прыйшлі да такога стану, калі ў нас з'явілася ў кожным доме, у кожнай сям'і Слова Божае на роднай мове. Дзякуем Табе, Пане. Пане, дзякую за мае правіны. Прабач мае правіны і дай здароўе маім дзецям. Просім. Прабач нас, Пане. Божа, я дзякую Табе за дар супольнасці ў гэтай святыні, тут, у гэтым месцы, дзе мы можам разам праслаўляць Цябе, можам разам маліцца, можам слухаць Тваё Слова, можам напаўняцца Тваім Духам. Дзякую Табе за дар гэтага часу, місіі, за дар таксама ксяндза Артура, за яго слова, яго натхненне, яго высілак, за тое, што можам разам, слухаючы слова, аднаўляцца, рэанімавацца, таксама святкаваць Тваю прысутнасць сярод нас. Дзякую. Зараз усе паўстаньце. Вазьміце правай рукой за плячо свайго суседа. Гэта такі сімвал падтрымкі, яднання і супольнасці. І зараз, давяраючы Богу, даверым Яму ўсе гэтыя інтэнцыі, тыя, якія былі прамоўлены, тыя, якія засталіся ў цішы нашых сэрцаў, менавіта у малітве «Ойча наш». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Сядзьце. Апошняя ступень Лекцыё Дывіна называецца сузіранне. Я думаю, што для большасці гэта слова нічога не кажа, праўда? Как сказать по-русски, созерцание, тоже непонятно. Па латыні контемпляция. Нібы чулі ў касцёле, праўда? А аб чым гэта, невядома. Ведаеце, святы Антоній Пустэльнік пра сузіранне сказаў так. Гэта момант, калі цябе дакранаецца Бог. Ціха, далікатна і тады, калі ён гэтага захоча. Таму мы ўвесь гэты час на гэтых ступенях чыталі, як бы вывучалі гэты адрэзак, стараліся яго медитировать. Гэта было плодам нашай малітвы. У апошняй ступені сузірання трэба нам захаваць святую бясчыннасць. Гэта значыць, трэба нічога не рабіць і пастарацца ні аб чым не думаць. Каб зрабіць вось гэты невялічкі адрэзак часу, гэтых пару хвілін, каб Бог меў магчымасць да цябе дастукацца. Каб меў магчымасць табе штосьці сказаць. І не абавязкова гэта будзе сёння. О, святая Тэрэса Авільская больш за 10 год чакала гэтага. А на малітве яна казала, сядзела ў капліцы, глядзела толькі на гадзіннік, калі закончыцца гэта малітва. Але вытрывала. Ніхто з нас не ведае, калі Бог дакранецца да мяне. Но мы павінны рабіць як мага больш вось такіх момантаў, калі гэта будзе магчыма, калі я не буду нічым заняты і калі я пастараюся ўсімі сваімі думкамі быць толькі з ім. Я вам открываю тут свой способ анимации лекцыю Дывіна. І калі я практыкую сам лекцыю Дывіна альбо з маімі парафіянамі, то ў гэтым моманце я таксама даю пэўнае такое, ну, падтрымку, да? Не пускаю просто ў цішу вось такога бясчыннасці. Але звычайна і такі водгук ад людзей, ён вельмі пазітыўны. Падчас вось гэтай ступені сузірання, калі мы нічога не будзем рабіць, я ўключаю запіс грыгарыянскага харалу, як даўней спявалі монахі і так далей у касцёлах. Каб гэта быў пэўны такі фон, які дапамог бы нам вось гэтай крыкі дзяцей дзесьці не рэагаваць, на тое, што хтосьці моцна дыхае альбо носам сморкае, да? Каб мы не патрацілі зараз у гэтых хвілінах сваёй каштоўнай увагі на што іншае, толькі вось зрабілі гэты эфір, каб ён, калі толькі захоча, мог адразу бы да мяне падключыцца. Таму зараз сядзьце паўдобней, закрыйце Бібліі, паспрыяйце так, чтобы яны у вас не упали, да? Сядьте так, як вам будзе хорошо, поставьте ноги так, як вам будзе утульна. Зніміце там, дзе акуляры, дзе ружанец на рукі, каб ён у вас не падаў, каб вам ничто не перашкаджала. И просто постарайтесь вот так вот, знаете, по-простому кайфануть. Каб у гэтай цішы і бясчыннасці вы просто засяродзіліся на Богу і просто сказалі яму: «Вось я зараз адкрыты. Вось я зараз хачу быць у табе. І калі ты толькі захочаш, будзь ува мне». Няхай гэтыя хвіліны яны напомняць нас вось гэтай задумай і жаданнем вось гэтага дотыку Бога. Можна заплюшчыць вочы, пасядзець ціха, не перашкаджаць адзін аднаму, каб гэтыя хвіліны былі па-сапраўднаму гэтым эфірам не для мяне, не для маіх перажыванняў, не для маіх інтэнцыяў, але для Бога, які сам вырашыць, калі захоча дакрануцца цябе. Айцу І Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Мы з вамі прайшлі такія ступені боскага чытання. І я думаю, што вы зразумелі, што нічога тут складанага няма. Гэта спосаб, які вы можаце цэлебраваць дома. Вам патрэбна толькі Біблія, ну і мінімум паўгадзіны, каб зрабіць гэтыя чатыры сходы, каб пачытаць, каб памедытаваць, каб памаліцца і каб пабыць гэтых 5 хвілін у святой бясчыннасці. Я вам даў інструмент, так, як я анімірую яго ў сваім жыцці. І цяпер ад вас залежыць, будзеце ли вы гэта рабіць, ці будзеце па наработаных схемах дальней перажываць сваё хрысціянства, магчыма, не заўсёды плённа. Я ведаю, што з Бібліяй хрысціянства будзе плённым заўсёды. Таму яшчэ раз: Tolle et lege. Паўстаньце. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. І ўсім смачнай вячэры. Дзякую, любоў нам, Айцец Нябесны наш. Глядзі, якую любоў нам, Айцец Нябесны наш. Каб дзяцьмі Яго былі, каб дзяцьмі Яго былі. Глядзі, якую любоў нам, Айцец Нябесны наш. Все остаемся, да, остаемся. Я уже. Так, я не знаю, что сделать вообще. Что, просто закрыть? Да. О, хвала Христу.